У гэтую пятніцу ўпершыню за амаль 3 тыдні на гандляваннях у Менску долар паказаў падзенне, крыху болей, чым на 2 копейкі. Дагэтуль жа ад 11 лістапада амерыканская валюта стабільна расла, дасягнуўшы 28 лістапада гістарычнага максімуму 3 рублёў 60 копеек. За еўра банкі прапаноўвалі яшчэ на чвэрць рубля болей, аднак у пятніцу еўрапейская валюта таксама пайшла ўніз. Скорее всего, здесь сыграл фактор действий Центрального банка России. Он вчера объявил о том, что он не будет до конца декабря покупать валюту в рамках бюджетного правила. Ну и, безусловно, опять-таки, валютный рынок на эти изменения тоже среагировал. И вот мы увидели такие сегодняшние изменения. То есть, безусловно, мы не можем говорить сейчас о какой-то там изменении тенденции, это только вот такое пока разовое, да, вот укрепление. То есть надо смотреть, что будет там на протяжении следующих дней, то есть на следующей неделе. Не дзіўна, што цэнікі ў беларускіх абменніках залежаць ад пастановы расійскага цэнтрабанку. Урэшце і падзенне беларускага рубля было водгукам на хісткасць расійскага рубля на валютным рынку. Этот эффект, он, скажем так, проявляется у нас по истечению какого-то определенного времени. То есть сейчас мы видим эффект того, что происходило в России на протяжении там, августа-сентября месяца, когда иностранные инвесторы выводили свои активы из-за санкций против московской биржи. Акурат у верасні пачалося аслабленне расійскай нацыянальнай валюты. Аднак псіхалагічную межу ў 100 расійскіх рублёў за долар перакрочылі толькі 19 лістапада. Адбілася на гэтым і аслабленне гандлёвага сальда праз зніжэнне аб'ёмаў экспарту нафты. І не паспеў валютны рынак ачуняць, як па фінансавым сектары Расіі ударылі новыя санкцыі ЗША, уведзеныя 21 лістапада. Пад абмежаванні трапілі 50 банкаў, найбольш значны з іх Газпромбанк. Менавіта праз яго праводзіліся разлікі паводле угодаў за газ. Паўплывала і розніца ў валютах, у якіх праводзіліся аперацыі. За расійскія тавары плацілі рублямі, а вось імпарт Расіі мусіла пакрываць у доларах і еўрах. Очень слабый российский рубль, это плохо в том числе и для российской экономики сейчас. Почему? Потому что в этом случае будет разгоняться инфляция, которая и так пока находится на более высоком уровне, нежели хотят российские власти. Таму варта чакаць, што Цэнтрабанк Расіі будзе ўводзіць для ўмацавання чарговыя валютныя абмежаванні. А вось улады Беларусі падобна занялі пазіцыю чакання, што ранейшыя эканамічныя манеўры ў прынцыпе дазваляюць. Сейчас все равно проводятся валютные интервенции не в больших объемах. В противном случае мы бы увидели рост курса в больших размерах. Ну и плюс у нас еще пока что не сформировался такой дефицит валюты, как это было, например, в 2011 году, вот в том случае, о котором вы рассказывали, потому что на протяжении всего года банки, не резиденты и физические лица выступали чистыми продавцами валюты. І з набліжэннем прэзідэнцкіх выбараў улады хутчэй будуць пільнаваць сітуацыю, каб не дапусціць грамадскіх хваляванняў ці якіх-колевік праяваў незадаволенасці. Выбары павінны прайсці спакойна, прыгожа, як гэта было, напрыклад, у 2015 годзе. Але тут трэба сказаць, што зараз няма тых дысбалансаў, якія маглі бы там штурхнуць беларускі рубель надта моцна. Беларусаў, якія перажылі не адну раптоўную дэвальвацыю, гэта не надта пераконвае, бо рост ужо адбіўся, напрыклад, на коштах на нерухомасць ды арэнднае жытло. Вось толькі з набыццём валюты ўзніклі праблемы. Прихожу я в банк, а мне говорят, а долларов нету. А курс все растет с каждым часом и растет. И просто я такая думаю, капец. Если в прошлом месяце мы платили одну сумму, то уже на данный момент мы будем платить на 100 рублей больше. Вы видели, какие очереди в банках? Валюты уже практически нет. Я вам скажу больше. Я где-то неделю, 2 назад покупала евро. Было 3,53 еще где-то так, 56 может. Вы видели, сколько сегодня? Я сегодня отслеживала, я хотела купить евро. 4 раза за день поднялась евро. Заспакойваць ажыятаж узяўся адыёзны прапагандыст Григорий Азаронак. Маўляў, гэта ўсё надуманае з беглымі за мяжу апозіцыянерамі праблемы. Насмехаясь над паникой, которую пытаются навести у нас в стране, насмехаясь над беглыми бреднями и, в принципе, в очередной раз посылая гегемона по его адресу,
совершим небольшую акцию. Адзінае, у чым Беларусь цяпер мае перавагу перад Расіяй, дык гэта ў тым, што тавары з краіны-суседкі мы аплочваем у расійскіх рублях. А нашая нацыянальная валюта нават умацавалася ў дачыненні расійскай, што дазваляе зрабіць імпарт больш танным ці прынамсі пакінуць кошты на тым жа ўзроўні. Это вот укрепление, она для импортеров, оно, конечно, хорошо. И для конечного потребителя. Другой вопрос, что для экспортеров, то есть для компаний, которые экспортируют в Россию, это такая тенденция к снижению конкурентоспособности. Вонкавы гандаль у Беларусі ў выніку заходніх санкцыяў цяпер скіраваны на Расію, а гэта ці тавары на імпартазамяшчэнне, ці для вайскова-прамысловага комплексу. У даўжэйшай перспектыве, напрыклад, у выпадку заканчэння вайны ва ўкраіне, нашая айчынная прамысловасць можа трапіць у эканамічную пастку, калі прадукцыя не будзе мець попыту. А гэта ўжо прывядзе да скарачэння працоўных месцаў і дабрабыту беларусаў. Марыля Дакуцька, Белсад.